Лукашенко прыляцеў падмаладзечна на фермерскую гаспадарку «Спартан Агра», прычым прыехаў не адзін, а разам з ім была цэлая світа чыноўнікаў і ягоны шпіц Умка. Падчас гэтай паездкі Лукашенко не змог стрымацца, каб не згадаць так нелюбімых ім суседзяў. Яблоко надо, и нам надо еще себя обеспечить, чтобы нам там не размахивали поляки или кто там яблоком, возьмите у нас. Пасля Лукашенко зноў паскардзіўся на беларусаў і адразу прыдумаў, як дапамагчы перспектыўнаму фермеру. Дарэчы, звяртае на сябе ўвагу адна дробная, але паказальная дэталь. Заўважце, як паводзіць сябе Лукашенко пры размове. Ён бесцырымонна перабівае аповед фермера, не звяртаючы ўвагу на тое, што кажа яго суразмоўца. Так как саду уже 15 лет вот на этой площадке, у нас тут 20 садцов. Здесь прекрасно. Это вот все, что мы видим, это сад, да? И даже того, чего не видим, да. Пасля пачаўся звыклы тэатр аднаго акцёра. Спачатку трошки адчытваем чыноўнікаў. Ну и у тебя поля по